Кожную пасудзіну Даніла пробаваў рукамі на звон. Яна выдавала свой асабісты голас. Гэткім чынам яны прывезлі пасудзіны ў двор да пані. Падышла да яго эканомка і загадала адвесці пасудзіны на кухню. О, як закалацілася яго сэрца! Як ашпараныя выскачылі з панінай кухні Даніла і Аўдоця. Пані нават не зацікавілася глянуць на пекную работу Данілы. Заплаціла не таргуючыся, і гэтым справа скончылася. Грошы ён кінуў ля ганку, выйшаўшы на двор. У потайку ад яго іх падняла Аўдоця. Пані, сама гэтага не разумеючы, бязлітасна плюнула чалавеку ў самую душу. Зрабіла яму такую рану, якая ніколі не загоіцца. Крыўда была бязмежна балючая, неспадзяваная. Хацелася яму валасы сівыя рваць на галаве і выць. Яго скінулі з гары ў глыбокую яму. Пасля гэтага здарэння Даніла стаў маўклівы і пануры. Бондарства ён закінуў. Інструменты яго паіржавелі, бо ў хаце ён рэдка калі бываў. Валяўся цэлымі днямі п'яны ў карчме пад сталом. Бедная Аўдоця цярпела і холад, але пераносіла ўсё моўчкі і нікому не жалілася. Ад такога жыцця Даніла памёр. Сэрца Аўдоця прабраў вялікі жал па дарагім чалавеку, і ягора пачало вылівацца ў прыгожыя словы з сумных прачытанняў. Хутка за сваім старым памёрла і Аўдоця. Па ёй ніхто не галасіў, бо была адна адзінокая, без сваякоў і без родных.